Пералёўскі сельскі клуб бібліятэка Веткаўскага района сёння стаў месцам правядзення акцыі «Вёсачка мая». У год малой радзімы для жыхараў невялікай вёскі арганізавалі канцэрт і прывезлі падарунак. З удзельнікамі свята сустрэўся Алег Сюнцюроў. Вёска Пералёўка знаходзіцца практычна на памежнай тэрыторыі. Да граніцы з Расіяй усяго 2 кіламетры. Да раённага цэнтра Веткі, дарэчы, амаль 45. Хоць адарванымі ад жыцця рэгіёна мясцовыя жыхары сябе не адчуваюць і нават кажуць аб планах па развіцці вёскі. Малая радзіма для многіх увогуле паняцце практычнае. У якасці прыкладу будаўніцтва новай царквы, якое вядзе былы мясцовы жыхар, а зараз беларускі прадпрымальнік. А пра чатаху пасля капітальнага рамонту ў Пералёўцы зноў адкрыўся клуб, цэнтр мясцовага культурнага жыцця. Менавіта сюды і прыехалі артысты. Што тычыцца культурнага жыцця, то ў Мала-Нямкоўскім сельскім савеце, на тэрыторыі якога знаходзіцца Пералёўка, яго імкнуцца зрабіць максімальна разнастайным. Вялікія артысты ў сельскія клубы не прыязджаюць, але ў Веткаўскім раёне і сваіх талентаў хапае. У апошні час тут уваходзіць у практыку святкавання Дня вёсак, асабліва маштабныя мерапрыемствы ў малых Нямках. Мы яго обычна прыўрачваем, значыць, праздніку Святого Пятра і Павла. 12 июля, ну мы, значит, стараемся это сделать в выходной день, в субботу. Вот в прошлом году у нас был, значит, день деревни. В этом году он запланирован уже на 14 июля, то есть попадает суббота. Поэтому эти люди тоже, значит, организуем автобус для подвоза. Они постоянно туда приезжают. Организаторы тематичного концерта «Вёсачка моя», Веткаўскі райвыканкам и областная организация громадского объединения «Белая Русь». Апошняя приезжает с подарунком – теннисным столом. Этот вид спорту у вёсцы оказался вельми популярным. Уже не один год у Пералёўскім клубе існуе гурток аматоров настольных гульнёв. Это шахматы, шашки, але у першую чергу настольный теннис. Раней занимались на самородном столу, теперь «Белая Русь» подаровала вот такие, заправдные. Еще до початку концерта становится зрозумело, места у всех ожидающих не хапая. Ситуацию воротовывают додатковые кресла, которые хутко устанавливают работники клуба. Шмат кто приходит с детьми, не глядя на непоседливость, уластивую узросту. Маленькие вясковцы артисты слухают уважливо. У народного ансамбля гармонисту веселые музыки на этом концерте несколько номеров. Кажут, что выступать перед земляками – соправдное задовольнение. Слушатели, который всегда ждет чего-то, особенно если гармошка где-то звучит, они всегда готовы вот выбежать. Если на улице, значит, они будут с нами танцевать. Олег Сентеров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель», Веткаўскі район.